Россия гэта стары аўтамат Калашникова і вайна, водка, што Россия, што? З Менску да Рыма там за 14 еўро. Размовах з маімі пабрацімамі ў палку ніхто б не хацеў змагацца з беларускімі срочнікамі, з маладымі хлапцамі. З губазікам, да, з МАПам, да, со спецназом, да. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами я, Зміцер Лукашук, а размаўляць і намацваць, прабачце ўжо гэтую нашу нацыянальную ідэю, мы сёння будзем з маім госцем, палітолагам, былым байцом палка імя Кастуся Каліноўскага, кіраўніком дабрачыннага фонду Асацыяцыі беларускіх ветэранаў, сябра каардынацыйнай рады ад еўрапейскага выбару Паўлам Мар'яўскім. Прывітанне, Павел. Вітаю, Зміцер. Павел, давай, можа быць, я ад пачатку, як да ўсё ж таки ваяра звярнуся. Шмат размоваў пра тое, што беларусы, ну такая, умоўна кажучы, нацыя нашчадкаў баязліўцаў, трусаў, тых, хто выжыў, як кажуць. Ну і думаеш, вот пачатку, калі кажуць, тых, хто выжыў, і думаеш, вот насуперак усяму бегалі тут колькі там соцен гадоў з захада на ўсход, з усхода на захад, праз нашыя землі, бедных беларусаў там толькі высунешся, адразу галаву з плечаў зносілі, а выжылі. А потым думаеш, а выжылі-то хто? Хто схаваўся, хто збег, хто здрадзіў, хто здаў? Атрымліваецца як вы уяўляеце ўсё ж таки беларусы, гэта наколькі нацыя, ну, я не ведаю, там здольная да нейкіх смелых учынкаў? Я лічу, што здольная. І калі адсылкі рабіць к таму, што вы казалі, то, мабыць, і неспроста нас так знішчалі. І расейцы знішчалі, і фашысты знішчалі. То, мабыць, таму, што мы і вельмі такая моцная нацыя і з такой вельмі моцнай, мабыць, нацыянальнай ідэяй і з нацыянальнай ідэнтычнасцю, што нас знішчалі ўсе. 70 гадоў Савецкі Саюз нам навязваў расійскую мову, другую гісторыю, пытаўся нас неяк, намагаўся нас неяк отвернуть от захада, от супольнай гісторыі з Літвой, з Польшай. То, мабыць, таму, што мы моцныя, то у нас і Канстытуцыя адна з першых у Еўропе. Вось вы ўсё ж таки так стаіце на пазіцыі таго, што мы моцныя, а можа просто таму, што мы вельмі добра умеем, как бы так, акліматызоўвацца, прыстасоўвацца, падлажвацца пад новую ўладу. Ну, а што рабіць, калі нас так знішчалі? Знішчаюць самымі першымі, знішчылі самых моцных. І потым застаюцца сыны тых моцных, потым сыноў знішчаюць, застаюцца ўнукі, і так далей. І каб нацыя магла выжыць, не знішчыцца пад ноль, то трэба як-то прыстасоўвацца. І прыстасоўваліся да савецкай улады, да расейскай, царскай, мею на ўвазе. Прыстасаваліся зараз да улады рэжыма Лукашэнкі. І, ну, прыстасаваліся не раўно прынялі. Прыстасаваліся, каб набрацца моцы, каб аддышацца, перадахнуць і даць бой. Я так лічу. І што мы бачым на прыкладзе апошніх сабыцій 20-го года, ніхто не раздаваў сцягі нацыянальныя на вуліцах, ніхто не навязваў тыя сімвалы. Людзі самі пашлі у крамы набываць, людзі пашлі ў якісь такія падпольныя атэлье, каб пашыць гэтыя сцягі. І мы ўбачылі весь праспект, весь Менск у гэтых сцягах быў. Это не патрэбна было навязваць.
Ну я разумею, да, але вам не падаецца, что на той момант, прынамсі, я не буду казаць пра пазней, але на той момант гэта былі, узялі яны ў руки ніяк нацыянальныя сцягі, ніяк нейкую нацыянальную, культурную, гістарычную каштоўнасць, а просто як сімвал пратэста. Я не лічу, што як сімвал пратэста, можа хто і браў як сімвал пратэста, але я лічу, што гэта было именно нацыянальнае, бо ніхто не навязваў. Бо я лічу, што нацыянальная ідэя, яна павінна нарадзіцца ў глыбіні народа, у самых нізах, пайсці ўверх. А ўжо палітыкі должны замацаваць, сфарміраваць, неяк абыграць і культивировать, наверное, так. Бо все, что навязано зверху, не, калі гэта не адпавядае той рэчаіснасці, не адпавядае самаўяўленню гэтага народа, яно ўспрымаецца неяк як чужароднае нешта, як у штыкі. І таму гэтыя сімвалы, якія былі зменены у 90-х годах по Канстытуцыі, калі Лукашенко рабіў там нейкія папраўкі, то народ, можа, і прыняў гэта, але не прыняў глыбока да сэрца і не паверыў іх як штосьці нацыянальнае, як тое, што нам дасталося ад бацькоў, ад продкаў, ад дзеда з бабы. Не ведаю, мяне з дома уже няма, бо маю хату арыштавалі КДБ. У мяне быў такі здымак, дзе мой прадзед сидзіць з маёй прабабкай і ўся іх сям'я. То есть мои деды двоюродные, бабки двоюродные, и у нас есть хата, где жил мой прадед. За ей доглядают мои близкие, мои родичи. И я лічу гэта маім асабістым. І калі што, я магу заўсёды туды прыйсці, заўсёды туды вернуцца. І ніякая не навязаны новы будынак, ні адна арэндная хата для мяне не становіцца роднай. Это такі момант, калі мне трэба штосьці пераждаць, дзесьці пажыць тут якісьці кавалак часу, каб потым вернуцца на радзіму. Неяк так. Але вам не падаецца, што ўсё ж такі, калі разважаць пра вось... дарэчы, удакладнюся. Вы уже не адзін раз сказалі пра такое слово «нацыя», але ўсё ж такі ці сфармаваліся беларусы як нацыя? Я думаю, меркую, што фармуецца. Фармуецца і фармуецца таму, што, аб чым мы казалі раней, што вельмі за паследні век было шмат розных палітычных падзей. І рэвалюцыя, і савецкі ўплыў, і потым лукашэнкаўская ўлада, і нават русіфікацыя. І што мы бачым зараз, вайна ва ўкраіне. Нацыя фармуецца. І фармуецца ў тым ліку і праз нас, тых, хто знаходзіцца ў эміграцыі. Бо на нас немає ціску тут. Мы тут абсалютна вольныя. Мы з вами можам говорить на беларускай мове і не баяцца, што нас за гэта хтосьці з уладаў як-то пакрыўдзіцца і пакарае. Хоць я і дрэнна валодаю беларускай мовай, але я вам уже, Дмітр, казаў пра гэта. Мне адна з маіх дзяўчын сказала, это так вельмі сексуальна, калі ты гаворыш па-беларуску. І мне гэта спадабаецца. Ну, мне яшчэ спадабалася адна з маіх дзяўчын. Мабыць, мы развіталіся, што я ў звычайным жыцці карыстуюся расейскай, на жаль. Ага, ну вот бачыце, вам намёк. Тым не менш, ўсё ж такі, чаму, нават калі не браць, там, скажем, еўрапейскія народы, якія сфармаваліся ў нацыі там канец 17-18, на крайні выпадак пачатак 19 стагоддзя, калі браць краіны побач з намі, народы побач з намі, тыя краіны Балты, тая ж самая Украіна, тая ж самая Малдова, якія мелі тыя ж самыя праблемы з расійскай імперыяй, якія мелі тыя ж самыя праблемы там з іншымі, там хтосьці з Рэчу Паспалітай, хтосьці кейзераўскай Германіі, але былі праблемы, а яны сфармаваліся. А мы ўсё яшчэ фармуемся, ходзім і разважаем, трэба нам, не трэба, дафармоўвацца, расфармоўвацца.
свой шлях ці што это у нас ці нейкая нягегласць нацыянальная свядомасная? Я думаю, што не нягегласць, тая ж Украіна, калі браць цяперашні час, яна тоже фармуецца, але яна фармавалася паследнія 30 гадоў, і са зменай улады, калі сышоў Кучма і прыйшлі новыя кіраўнікі краіны, і калі пачалася вот это кірунак на захад пасля тых рэвалюцый рознакаляровых, якія там былі ва ўкраіне, пачалося, што я заўважыў, пачалася украінізацыя. Фільмы пачалі перакладаць на украінскую, назвы вуліц, новасці, радыё і так далее, і так далее. Калісьці, і вы памятаеце, і ў Беларусі былі такія намаганні, каб па радыё звучала там 15-75% там беларускай музыкі, але беларускай то не значыць, што на беларускай мове. Но это ўжо быў такі добры шлях, але з такой падачы Бондаревай, мабыць, якая змагаецца з усім беларускім зараз у краіне, мы бачым, што далеко пойдзе ў сваіх намаганнях, но нас гэта не зломіць. Што нам адна Бондарева? Мы павінны... Нам мала губазіка, у которых партрэты Пуціна у кабінетах, гэтыя ўласаўскія сцягі і рускі мір у галаве. Я думаю, что... Думаю, видите, опять по-российску. Я лічу, что это не такая проблема для нас, бо апошнія события у Сирии нам показали, что у Асада 95% было на апошніх выборах. И я не ведаю докладно, но мне падаецца, что и у кіраўнікоў силовых структур у Сирии тоже таксама віселі партрэты Асада, яго бацькі, і памятнікі стаялі па ўсёй краіне. Але што мы бачым? Як пасыпаўся рэжым, усе памятнікі павалілі і пацеглі па вуліцах. І людзі нават ехалі на іх як на карэтах. І паздымалі тыя партрэты, і ў апошні момент, калі ўжо самалёт з Асадам узлетаў у неба, усіх афіцэраў распусцілі, ім абвесцілі, што вы звольнены. Поэтому это такі прыклад для губазіка, для ўсіх астатніх, хто ў войску там кіруе, ці лічыць, што кіруе, што з вами будзе тое ж самае. З вами будзе тое ж самае. Калі Лукашенко сядзе ў самалёт і паляціць у сторону Ростова ці яшчэ куды, дзе яго хто не адмовіцца яго прыняць, калі ён паспее гэта зрабіць, вас таксама звольняць, бо вас зашмат, вас толькі не патрэбна ў такой малой краіне, як Беларусь. І тое, што вы рабілі, ніколі не будзе забыта. Таму якія партрэты там не віселі, якія партрэты не віселі. Ну, у мяне у школе, я памятаю, вісеў партрэт Лукашэнкі, вісеў гімн. Но мяне ніяк это не наводзіла на якісь мыслі, што ён там нас цар і бог. Я ведаў, што гэта навязана. І ў дзённіку быў яго партрэт. І на абложкі дзённіка была нацыянальная бібліятэка дзіўнай формы, на якую кошт рэшты сабірала ўся краіна. І яна для мяне таксама не стала якімсьці такім столпом ці такім прыкладам культуры, якой унёска, несуразны будынак, які валілі куча грошай. Павел, вот вы прыгадалі прыклад Сірыі, прыклад лёсу Асада Башара, але там ўсё ж такі змены адбыліся. Мы не ведаем, чым это ўсё скончыцца, да чаго это прывядзе, але рэжым завалілі дзякуючы узброенаму паўстанню. Ці гатовы беларускі народ ментальна, гістарычна, культурніцкі код ці дазволіць яму на ўзброенае паўстанне? Я не магу казаць за весь народ, магу казаць за сябе, за сваё асяроддзе. Я гатовы, і маё асяроддзе гатова. І мы даказалі гэта ў 2020 годзе, калі выйшлі на плошчу, калі змагаліся, калі вымушаныя былі з'ехаць у эміграцыю, каб не трапіць у застенкі рэжыму. Павел, пры ўсёй павазе, 20-й год, ну гэта не ўзброенае супрацьстаянне. Я
подвожу. І мае сябры, маё асяроддзе далей адправілася на вайну ва Ўкраіну, каб супрацьстаяць расійскаму гвалту, расійскаму тому захопу, і менавіта мяне не падабалася тое, што расійскія войскі ідуць на Кіеў праз беларускую мяжу. Ідуць через Чернігаў, які я ведаю і кахаю, які я ездзіў некалькі раз, і мне гэта вельмі не падабалася. І я лічыў, што гэта стане такой кропкай, праз якую мы вернемся дадому. Это будзе такім білетам, па якому мы зможам вяртацца домой. Але так не атрымалася, на жаль. Але калі дапусціць все ж таки, што давядуць, дойдуць прыйдзем мы да гэтага, што ўзброеная нейкая там спроба змены рэжыму, ці не баіцеся вы, што это прывядзе да грамадзянскай вайны? Я не боюся, бо я видел войну, я видел и смерть, и видел смерть дорогих мне людей, моих побратимов, моих командиров. Конечно, я бы не хотел, каб у Беларусі гэта адбылося. Такая братоубийственная война. Але калі супраць народа стане АМАП, стане губазік, это тоже можна лічыць грамадзянскай вайной. Так я іх не лічу за грамадзян. Яны узурпатары, яны карацелі, яны, калі насильнічаюць і знішаюць свой народ, так яны заслугоўваюць такіх же адносін да сябе. Таму я не лічу гэта такой, на 100% грамадзянскай вайной. Але калі так паразважаць і прадставіць, што, мабыць, там Брэсцкая вобласць супраць Гомельскай, но тут я не бачу якіхсьці кропак сутыкнення. Нам няма што дзеліць. Тут не, умоўна кажучы, там захад супраць усхода, поўнач супраць поўдзенная, тут супрацьстаянне ідэалогіі. То есть рускамірцы, і тут без розніцы, дзе яны жывуць, як там сказаў Марзалюк, шлёндра у Гродна, ці там хтосьці у Оршы, а хтосьці там Магілёве ці у Брэсце. Вось, каб не было такіх ідэалагічных пытанняў унутры краіны, нам, хто ў эміграцыі, трэба паказваць захадны вобраз жыцця і захаднае меркаванне, і тут на захадзе, я не заўважу якосці ідэалогіі такой, як у Беларусі, і бароцца з тымі фейкамі, якія транслюе беларускае тэлебачанне. Памятаеце, як па беларускам тэлебачанню казалі, што тут у Польшчы ўсе замерзаюць, лавачкі разбіраюць на дровы, такога і памін не было. В магазинах як былі прадукты, так і ёсць, і якія заўгодна. І я у размовах асабістых са сваімі сябрамі, хто ў Беларусі, казаў это і паказваў. Мае сябры у Беларусі, яны цвяроза бачаць гэтую сітуацыю і не вераць той прапагандзе. Таму я не ведаю, але это маё асяроддзе. Не веру тое, што яны на іх акажа ўплыў расійскі такі, расійскі ўплыў ці рускамірны, ці лукашэнкаўская прапаганда. Але у нас ёсць такое старэйшае пакаленне, якое цалкам залежыць ад тэлевізіі, ад таго, што там паказваюць, ад таго, што там транслююць. І нават моя бабуля, не маючы іных сродкаў сувязі знешніх, як тэлевізор, то яна, конечно, верыць таму, што там паказваюць. Але калі я з ёй размаўляю, то я говорю: бабуля, тут все добра, у мяне все добра, прадукты є, грошы є, праца є, людзі жывуць, ніхто ніякія лаўкі не спаліў. І таму так трэба працаваць нам усім, хто у эміграцыі, бо ў нас усіх засталіся якія стасункі з беларусамі на зямлі, там, у краіне, і мы павінны даносіць
і даносіць як тут есть на самой справе. Павел, все ж таки, глядите, я вот тему вот этой, может быть, силового сценару, некого там супрацьстаяння, не будем называть там уже войной, гучным словом громадянской, тем больше, але кроў прольецца у любым выпадку, калі там ісці сілавым сцэнаром нейкім чынам. І я чуў такія выказванні, ну а як вы хочаце і нацыю сфармаваць і нацыянальную дзяржаву пабудаваць немагчыма без крыві, без таго, каб не змагацца за свае ідэі, свае ідэалы. Маўлява, паглядзіце на беларусаў, яны то ў прынцыпе, да, нарэшце яны атрымалі сваю дзяржаву, але яна звалілася і дзяржава тая, і тая незалежнасць на іх, просто так, як там нейкай мех на галаву, яшчэ і адбіваліся у там 86-м годзе, ці там якім там быў годзе рэферэндум па захаванні Савецкага Саюза, і беларусы былі там ледзь не больш за ўсіх прагаласавалі за захаванне Савецкага Саюза, там не трэба нам гэта незалежнасць, што нам з ёй рабіць, нічога мы не ведаем, там краіны Балтыі кроў пралілася, краіны там іншыя таксама нейкае было змаганне, я ўжо не кажу пра краіны Каўказа. А мы так, ну как бы так, і маўляў, без крыві ніяк. Ніяк, сапраўды? Ну, все залежыць ад таго, хто стаіць па другую сторону. Калі гэта такія шакалы, воўкі, як Губазік, то не абойдзецца без крыві. І яны даказалі сваімі паводзінамі з беларускім народам, што яны гатовыя праліваць кроў. Яны гатовыя. А чаму мы не гатовыя адпавядаць ім тым ж? Я гатовы. Я іх не баюся. Ну вы, а колькі такіх, як вы? Я упэўнены, што калі будзе той час X, калі патрэбна будзе, і кожны дастане з-пад дывана, з-пад якогось стага сена, трохлінейку і будзе бараніць сваю сям'ю, па-першае, сваю сям'ю, сябе і сваю сям'ю. Калі гэтыя банды губазікаў пачнуць ездзіць, мы памятаем ездзіць па краіне і тэрарызаваць насельніцтва, гэта будзе, мы памятаем гісторыю Зельцара, які бараніў сябе. І я лічу, што гэта права кожнага грамадзяніна. Мне падабаецца, як у Штатах, у Злучаных Штатах Амерыкі, у некаторых штатах ёсць дазвол на нашэнне асабістай зброі. Я лічу, што у кожнага грамадзяніна павінна быць у Беларусі такое права. Бо кожны мужчына, калі ён лічыць сябе главой сям'і, адказным за сваю сям'ю, ён павінны маць сродкі, каб сваю честь, сваю сям'ю адстаяць і абараніць ад любых выпадкаў. І калі б такі закон у Беларусі быў там з 90-х прыняты, і у насельніцтва было оружие, зброя, прабачце, Губазік бы себе так не паводзіў вольна ў краіне. І усе тыя мітынгі, якія былі, я думаю, што прахадзілі б спакойней, наиболее таки павольна. Бо і тая старана б ведала, што і там есть зброя. І ўлада бы разумела, што з такім народам, у якога есть зброя, які будзе бараніць свае інтарэсы, трэба размаўляць, трэба дамаўляцца, а не даносіць і не зацвярджаць сваё меркаванне, як трэба тут жыць на гэтай тэрыторыі, з кем сябраваць, а з кім не. І таму я лічу, што хаця існуе шмат прыкладаў змены ўлады без крыві, але я лічу, што ў беларускім выпадку, у беларускім пытанні без крыві не абойдзецца, на жаль. Ну, дарэчы, наконт права мець зброю, я тут з вами дзесьці нават і пагаджуся, хаця раней не пагаджаўся, але вось
акурат таки поездка ў ЗША мяне пераканала у тым, што мае месца быць такое, калі мы в Сан-Франциску там ездзілі по гораду, спыніліся там некуды пайсці пешком і сказали, з машины забіраем усё, нават з багажніка, таму што вскрыюць абавязкова і скрадуць. Ну, вот такая вот. А потым я прыляцеў у Тэхас. Выходзім з машыны, я кажу, забіраць з сабой ўсё. Ну, говорит, зачем? Ну, як же ж там вот у Сан-Франциско, говорит, у нас ёсць права бараніць, абараняць сваю маёмасць. І ёсць чым. Маем права. Так, у меня есть тут прыклад, чаму мужчыны адзін з одным паводзяць сябе з павагай. Бо у мужчын ёсць досвед улічных драк. З дзяцінства, з падлеткавага ўзроста. І калі адзін мужчына з другім спорыць, мабыць, спрачаецца, так, дзякуй, то ён разумее, што калі адзін неверны крок, і ты можаш получыць па твару. Таму мужчыны пры ўзаемаадносінах вельмі з павагай так адносяцца адзін да аднаго, пытаюцца не пераходзіць за межы, бо для нас зразумелыя наступствы. І тут я маштабірую до размера государства, дзяржавы, да. Калі дзяржава разумее, што ў насельніцтва ёсць зброя, і это насельніцтва будзе сябе бараніць, то гэта ўлада будзе дамаўляцца, а не угнетаць. Я б хацеў троху вернуцца, можа быць, у гісторыю нашай краіны. Вот глядзіце, калі спытацца ў любога беларуса, вот назаві вайсковага, там некую такую гераічную асобу. Все адразу там з гісторыі краіны. Не будем браць там, можа быць, там вайну, там партызана, вот просто з гісторыі краіны. Усе назавуць Каліноўскага, хтосьці падумаўшы троху назаве Касцюшку, ну і ўсё. Хтосьці, хто больш-менш там яшчэ цікавіўся, там назаве там князя Астрожскага, хтосьці там яшчэ аднаго-двух чалавек, і не больш за тое. А у іншых народаў, калі там спытаць пра герояў старадаўніх, там як пачнуць говорить, а вот той вот князь, а вот той вот той, а і там яшчэ і гэты, і гэты, і гэты. І такое адчуванне, што не гераічная нацыя, то есть пантэёну герояў нема. Вот нейкіх там навукоўцаў, друкароў, пісьменнікаў, дзеячоў культуры, умоўна кажучы, назавуць шмат, а герояў нема. То есть нема, ці не ведаем, але вот как-то ці не гераічная нацыя просто. Не ведаем. Я зараз прыведу прыклад маіх пабрацімаў, якія і дагэтуль змагаюцца на вайне ва ўкраіне. Яны ўзялі сабе пазыўныя Булак, то есть Булак-Булакович, Вітушка, такіх беларускіх змагароў. Но гэтыя хлопцы ведаюць гісторыю і тую гісторыю, якую не давалі ў школе. Бо тое, што не ведаем, гэта праз тое, што была забарона ад савецкай улады і пазней ад рэжыма Лукашэнкі на сапраўдную беларускую гісторыю. Я нават не ведаю, як яны Каліноўскага прапусцілі, як яны там цэлую вуліцу дазволілі назваць у гонар. Зараз уже кажуць, што это не таго Кастуся Каліноўскага. Да, яны кажуць, да. І просто не ведаюць, бо была забарона. Нас з царскіх часоў пыталі зрабіць такімі лагоднымі рускімі на захаднай мяжы з Польшай. Но гэта тоже ўсё можна змяніць, і змяніць праз... Нам прасцей, канешне, бо мы ў эміграцыі, мы можам пра гэта казаць. Унутры краіны, хто можа пра гэта казаць? Дзесьці на кухнях, у асабістых беседах людзі могуць это абмяркоўваць. Але трэба, каб быў запыт ад людзей на нацыянальных герояў. Калі я ведаю, адкуль у маіх пабратымаў такое жаданне было ўзяць сабе такія прозвішчы, такія пазыўныя, бо яны цікавіліся гісторыяй, якую не даюць у школе.
яны ведалі тых нацыянальных герояў, пра якіх не кажуць ці не прынята казаць. Калі я лічу, што калі ўлада зменіцца, рэжым зменіцца, мы павернемся на радзіму і ўсё гэта вернем. Всё гэта будзе адроджана, і тым імёнам з 20 века, з 19 мы дададзім герояў сучаснага часу вайны ва ўкраіне. Волат, Брэст, Папік, Сябро і іншых. Это мае камандзіры, мае пабрацімы, якія загінулі ў этой вайне. Это тое, з чым я працую зараз. І тое, што я намагаюся прасунуць праз Коордынацыйную раду. Мы павінны шанаваць памяць гэтых хлапцоў, бо это сапраўдныя героі, і мы павінны дапамагаць іх сем'ям. Бо калі памятаем мы, будуць памятаць нашыя дзеці, нашыя ўнукі. І калі мы не ўшануем іх памяць, калі мы не ўшануем іх унёсак у вызваленне Украіны, то і не будзе этой памяці, ніхто не будзе ведаць іх імёны. Ось так робіцца гісторыя. Гісторыю можна, мае пабрацімы яны робяць гісторыю, але наша мэта захаваць гэта ў гісторыі. І мы намагаемся зараз супрацьстаяць прапагандзе рэжыма Лукашэнкі, бо яны кажуць, што мы тэрарысты, нейкія там банды, махноўшчыны, неяк такі нас не называлі. Вось мы намагаемся гэтаму супрацьстаяць, але рэсурсы нероўныя, но мы памятаем, і ось з Львова наш земляк робіць выставы у гонар загінулых герояў. І з гэтымі выставамі ён прыязджаў сюды, у Варшаву і Вільню. Дзякуй яму за гэта. Мае пабрацімы тоже таксама робяць розныя імпрэзы, каб нагадаць беларусам у эміграцыі і тым, да каго дойдзе гэта інфармацыя ў Беларусі, што это сапраўдныя героі, некія не бандіты, не тэрарысты, як там іх называе Губазік. Павел, але вот з гэтай нагоды у мяне две думкі ёсць. Першае, глядзіце, але ўсё ж таки вот мы марым і мяркуем, што калі мы вернемся ў Беларусь, то мы зробім усё, і беларусы будуць толькі гэтаму падтрымліваць, вернем і нацыянальную мову, і гісторыю, і сімволіку, карацей кажучы, зробім нацыянальную нармальную дзяржаву. І ладно, наконт сімволікі, спадзяюся, што вось гэтыя настроі з 20-го года, яны ёсць у глыбіні, што ўсё ж таки бел чырвона-белы сцяг беларусам бліжэй. Але наконт усяго астатняга у мяне ёсць вялікія сумневы. Ведаеце, калі я ў 20-м... нацыянальную ідэю? Пра ўсё, пра мову, пра гісторыю. Калі ў 20-м годзе на маршах падыходзіў да людзей, я чуў ад іх абсалютна розныя меркаванні, што пачынаючы ад таго, што безумоўна мы супраць Лукашэнкі, мы за тое, каб тут была наша незалежная новая суверэнная беларуская Беларусь, да таго, што я супраць Лукашэнкі, але я за Россию, за русский мир. Я супраць Лукашэнкі, і я за незалежную Беларусь, но не приставайте ко мне со своим беларускім языком. І згодны, і не згодны таким меркаваннем. Я лічу, што багата з тых, хто казаў, што я за Россию, змянілі сваё меркаванне после пачатка вайны, напада России на Украину. Хто не змяніў, того победит, пераможа халадзільнік. Бо санкцыі працуюць, і параўнанне ідэалогій і рэжымаў на пальцах ўсё бачна. Калі я размаўляў з лукашыстамі і з рускамірцамі, быў у мяне такі опыт у Беларусі ў 21 годзе, незадоўга да эміграцыі,
у асабістых беседах я іх не пераканаў, але данёс такую думку, што яны карыстаюцца ўсім западным. Телефон у майго суразмоўцы быў iPhone амерыканскі, зроблены ў Кітаі, але амерыканскі. Аўтамабіль у яго нямецкі. У яго там бізнес быў, нейкія грузаперавозкі, щось такое. Усе грузавікі ў яго заходніх кампаній, там шведскія, не ведаю, нямецкія. І калі я яго пытаю, а чаму ты не ездзіш на Волгі? Чаму ты не карыстаешься якім там йотафоном ці яшчэ якімсьці там расійскім телефоном, которого не існуе? Чаму ты ездзіш на Ауді, а не на Волгі? Чаму ты коробка аўтамат у цябе? Скрыня аўтамат, а не механічная. І ён мне кажа, ну так это ж добра, это ж файны такі аўтамабіль. Я говорю, так ты ж рускамерец. Ты ж должен от последних носков до автомобиля все русское иметь, еще и портрет Путина повесить. Не, так не працуе. У яго кафель італьянскі дома. Яны на бытавом узроўні, калі так вот прыводзіш прыклады, яны разумеюць. Ім одзяг у них там Зара ці яшчэ што. Ну, то есть не расійскі. І на простых прыкладах яны разумеюць, што Запад — гэта тэхналогіі, Запад — это добрыя аўтамабілі, это мабільныя там тэлефоны, камп'ютары і іншае. Расія — гэта стары аўтамат Калашнікова і вайна, водка. Што Расія? Што? Я ведаю, што і ў Расіі там штосьці есть добрае. Але на параўнанні з Захадам і на такіх простых прыкладах это не працуе. А людям трэба халадзільнік той же. Частка запчастей комплектующих у Атланта імпартныя. З Китая, но імпартныя. Ну так аб чым казаць? І... Добра, тады другі момант. Вот мы кажам, мы вернемся. Усё ж такі яшчэ вясной 22-го, здаецца, года вось на гэтым месцы сядзеў Альгерд Бахарэвіч, і мы з ім размаўлялі на тэму таго, што вось мы вернемся. І я кажу, Альгерд, ну вот глядзі, у нас заўсёды было падзеленае грамадства. Але калі раней там до 20-го года она было больш па таких нацыянальных каштоўнасцях, стаўленне там, вось вы там нацыяналісты, а вот мы тут нармальныя людзі, там сімволіка, мова, то пасля 20-го года грамадства падзеленае на тых, хто біў, і тых, каго білі. І як мы можам вось гэта ўсё падзяліць, з'яднаць, там нейка паразумецца. Ён кажа, неправда, гэта, говорит, ерунда, з гэтым разбяромся, хто злачынствы сапраўдныя здзейсніў, той пойдзе под турму, хто здзейснівалі там, можа быть, немоцныя под люстрацыю, астатнія, ну как бы умоўна перагарнем старонку, прабачым. Галоўнае, больш страшнае, што падзел будзе па тым, і ён цяпер ужо ёсць, кажа Бахарэвіч, на тых, хто з'ехаў і хто застаўся. Вясна 22-го года, калі пра гэта яшчэ фактычна ніхто не гаварыў, я ему сказаў, слухай, ну што это за ерунда нейкая, што з'ехаў, што застаўся? У нас жа мы ж аднолькавыя, у нас адныя мары, у нас дэмакратычныя каштоўнасці адныя, незалежна ад таго, з'ехаў, не з'ехаў. Кажа, не, чым далей, чым даўжэй, тым больш мы будзем вось так разыходзіцца. Там людзі будуць змяняцца пад ціскам рэпрэсій, складанасцяў, немагчымасці гаварыць, што хочаш, рабіць, што хочаш. Тут будуць змяняцца таксама пад ціскам свабоды, магчымасці рабіць, што хочаш, пад ціскам тых же самых праблемаў мігрантскіх. Тут таксама не салодкімі калбасамі польскімі нас выкармліваюць. І мы будзем змяняцца. І калі час атрымаецца магчымасць как бы прыехаць, і мы такія, о, мы тут да вас, глядзіце, а вот нацыянальная ідэя, якую мы там сфармулявалі, а вот наша то, а вот наша гэта, там новая канстытуцыя, якую мы тут распланавалі. А нам скажу, знаете что, вот дзе фармулявалі, туды едьце, і там как-то рабіце, а мы тут как бы сваё. То есть вот Вось, улічваючы все гэтыя факты, нам трэба і будзе будаваць нацыянальную ідзею. Я не лічу, што нацыянальную ідзею прывезем мы з эміграцыяй. То есть супольнымі намаганнямі мы яе
народзім. Бо я, па-першае, бы яшчэ так казаў, што я лічу, што для мяне зараз, для мяне асабіста нацыянальная ідзея — это Беларусь перадусім. На пачатку Беларусь, а потым усё астатняе. Для мяне, па-першае, трэба вярнуць Беларусь, а потым усё астатняе. Потым будзем дамаўляцца о мове, о другіх пытаннях, там, о помніках, які знесці, які не знесці, аб люстрацыі, там, аб адказнасці, аб канстытуцыі. І от тое, што вы казалі пра раздзяленне беларусаў, тых, хто з'ехаў, хто не з'ехаў, я такого чую, но чую ад медыа, якія знаходзяцца ўнутры краіны і пад уласны рэжыму. Па-першае, это прапаганда. І яны з кожнага утюга кажуць беглыя, з'ехаўшыя, там, паследнімі словамі. Першае, адкуль я чую, гэта нас ідэолагі рэжыма, і хто задае такі ідэалагічны вектар, яны намагаюцца нас рассунуць так у розныя стороны, падзяліць беларусаў на хто з'ехаў, хто не з'ехаў. Але калі я маю такія размовы са сваімі сябрамі, ніхто мне не выказвае якіх там прыд'яў, што я з'ехаў ці еще што. Все разумеюць, чаму я з'ехаў, бо мне пагражала турма. Я не маю на іх ніякай крыўды, што яны засталіся, ці што яны не ўдзельнічалі у тых сабыццях 20-го года. Бо я ведаю, што усе людзі розныя. Не каждый можа ісці там біцца з ОМОНам, не каждый можа ісці на вайну, не каждый можа там рабіць аперацыі ў аперацыйнай. Все людзі розныя, і таму я не магу і вінаваціць тых, хто застаўся ў краіне. Это іх выбор, это іх лёс дальнейшы. Так размова не про тое, что там мы вінавацім, скажем, умоўна кажучы, тых, хто застаўся, што яны вот зараз засталіся, ну як там кажуць, плацяць падаткі і тым самым фінансуюць рэжым, а тыя кажуць, вы тут з'ехалі, вы нас кинулі, вы тут здрадзілі і гэтак далей. Не про гэта размову. Размову про тое, что мы зменімся, мы будем абсолютно рознымі, ну не абсолютно, но розныя бачанні. На одно і тое ж пытанне, якое можа быць у 20-м годзе у нас быў адзіны погляд, то праз 5, 7, 10 гадоў мы будем по-рознаму наглядзець на гэтае ж. Это лагічна, бо мы гэтыя 5 гадоў не былі ўнутры той каструлі под названием лукашизм, где вот это все варится, и люди знаходятся под гнетом репрессий. Мы з'ехали ў вольныя краіны, где кожны можа самавыявіцца, як ён лічыць. І так, мы будем розныя, але я лічу, што мы павінны і прывесці обратно ў краіну тое, што мы узялі ад гэтай 5 гадоў у Польшы, у Літве, ва Ўкраіне, хто дзе? Хто ў Штаты з'ехаў? А там захочется это прыняць? Я вельмі нацягнуты прыклад, але вось, глядзіце, паўночная паўднёвая Карэя. Карэйцы. Адзін народ, умоўна кажучы. Але вось зараз прыбраць мяжу і сказаць, мы адна дзяржава. Як вы думаеце, паўночныя з паўднёвым, вот жывучы ўжо побач у адной краіне, яны будуць добра разумець адзін аднаго? Я лічу, што паўночныя пачнуць впітваць усё тое карыснае, што зрабіла паўднёвая Карэя. Тая частка нацыі, якая не была под таким гнётам, под той ідэалогіяй камуністычнай, впітваць усе тыя тэхналогіі. А паўночная, а што ей узяць з паўднёвай? Няма чаго ўзяць. І таму я лічу, што яны будуць так паводзіць сябе, як да малодшых братоў, адносіцца так да... Ну так, менавіта так. Мы такі прыклад бачым на Германіі. Там і зараз частка, якая была под Савецкім Саюзам, она не так добра
жыве як так, якая была пад уплывам заходніх краін. Быццам Германія зараз адзіная, але і мае сябры казалі, калі ось пераязджаеш такую услоўную мяжу, то відно і ментальна людзі другія. Но я не кажу про тое, чтобы навязать. Мы привезем обратно Украину и покажем, что у нас есть. Мы привезем там проект реформ, конституцию, все то доброе, что мы могли тут робить, и не бояться, что нас за это накажет режим, як репрессуя. Предложим. А дальше будем, я лечу, что будем неяк дамаўляцца, што нам трэба по вопросу мовы, там ці адразу пераходзім на мову, ці робім такі пераходны перыяд, там 5-10 гадоў, што робім з помнікамі, што робім з назвамі вуліц, што робім з губазікам, з амапам. Придется дамаўляцца, бо ўсё што навязваецца, і аб чым мы казалі на пачатку перадачы, все, што навязваецца зверху ці адкуль бы то не было, не ўспрымаецца народам і як нешта сваё. Я так лічу. Тым не менш, мы вось как бы лічым наше такое бачанне, што пабудова менавіта нацыянальнай дзяржавы, адраджэнне ці вяртанне ці папулярызацыя мовы, гэта важна, гісторыя гэта важна, там культура нацыянальная свая, гэта важна. Але 21 стагоддзе, космические корабли, как говорится, бороздят. Мультикультурализм. Да, мультикультура, трансатлантычные корпорации, вся эта справа. А мы такие раз, у нас нарэшце как бы з'явілася магчымасць, мы давай тут сабе с вельмі таких камянёў прыгожых, нацыянальных каштоўнасцяў, але будаваць такія, атрымліваецца, муры тут. Вот табе культура, вот мова, вот гісторыя, такие, и мы такие, у вас там что-то там корпорации, да? А зато у нас тут все по-беларуску, и мы тут вот такие сядзім прыгожыя. Не? Я меў на увазе не так, я маў на увазе, каб не страціць былое штосьці, як у вершы, да? Каб мы мелі тую апору, той базіс. І той сапраўдны базіс, не той, які нам навязаў Савецкі Саюз ці лукашызм. А можа ён не трэба беларускаму народу, калі мы нацыянальную ідэю так і не сфармавалі, калі 95% беларусаў не ведаюць мову і асабліва і не хочуць яе ведаць, калі вот вы прыгадывалі пра здымак ці там пра прадзедаў, там дваюрадных і ўсё такога, то добра, калі дзеда з бабкай памятаюць імя, а не кажучы ўжо пра нейкіх продкаў. Калі это ім не трэба, то можа быць. Так калі нема ад государства дазвола на гэта, мы просто не будзем гэта запрещаць, як по-беларуску, забараняць. Так, а якія забароны? Нават цяпер вывучаць сваю гісторыю нават не краіны, а гісторыю свайго роду ніхто не забараняе. Я до гэтага часу прыгадываю, як, скажем так, я сустракаў мала людзей, якім было цікава ўсё іх радавой, так бы мовіць, так, дрэва, там іх продкаў. А ў той же час я ездзіў на гаражы да аднаго аўтамеханіка. Ён кажа, што будеш рабіць на выходныя? Я кажу, ну там поеду, там на лес, можа, ўсё. А я поеду у бібліятэку, бо я там типа там шукаю сваіх продкаў, знайшоў ужо там до 5-го калена, шукаю далей. Добры прыклад. Але такіх колькі? Да. Адзінкі. Нецікава, можна гэтым займацца. Хто гэта робіць? Я лічу, што мы можам фармаваць і ці даваць прыклады такія. І это можна рабіць через СМІ, через блогераў. Мікіта Мелказёраў займаецца зараз такім добрым праектам гістарычным. І, на жаль, у Беларусі яго не все могуць глядзець. Але калі ўсё зменіцца, это будзе ўсё на паверхні. І не будзе забароны, каб у школе давалі дзецям тую гісторыю сапраўдную. І калі гэтых забораў будзе менш на кожным этапе,
гісторыі там у культуры у мове еще дзесь то і будзе цяга до гэтага. Я зараз быў на адной выставе фотавыставе, я рабілі беларусы і мне так падабалася, што маладыя хлопчыкі і дзяўчаткі, якія размаўляюць на беларускай мове. Мне гэта так падабалася тут у Варшаве. Я з імі так пагутарыў так недолга і яны мне казалі, што сейчас у моладзі гэта модна. Но модна тут, бо тут яны ў эміграцыі, іх ніхто за гэта не карае. Яны могуць у навучальных установах між сабой гаварыць на беларускім, ніхто на іх пальцам не пакажа. А ў Беларусі так попробуй, у тебя будзе как-то осуждение. Менш ад забарон трэба. Ад государства, ад других устаноў. І грамадства само пацягнецца да сваіх каранёў. А через СМИ, через радио, через телевидение мы можем прыклады задаваць. Вось все тое, пра што мы гаворым, гэта у прынцыпе, ну как бы каб узяць сваю будучыню, і не толькі сваю асабістую, але і сваёй краіны у свае рукі. Але ці гатовы беларусы да гэтага? Давай вот прыгадаем 20-й год. Ці не падаецца табе і перад гэтым першую хвалю ковіда, там 19-й год, што стала адным з чыннікаў і 20-го года у тым ліку, што беларусам можа быць просто была не трэба там новая Беларусь там нейкая умоўная, дзе там вот трэба рэформы, трэба ўсё свае рукі ўбраць, трэба там рабіць там нацыянальнае адраджэнне і ўсё іншае. Ім трэба было как бы Лукашенко 2.0. То есть такі апгрейджаны, сучасны, каб ён таксама вот трымаў усё ў сваіх руках, каб лямпачку прыходзіў там чалавек табе мяняў, а не ты сам думаў, якія памяняць, але ўжо больш па-сучаснаму, каб не быў такі вот дзед, который, знаете, трактарам і водкай і лазняй лячыце гэты ковід і ўсё астатняе, каб не было такого, что мы там тебе там ты ідзі галасаваць, да пофіг, як ты там прагаласаваў. Такі адгалоскі стакгольмскага сіндрома, калі да, то есть вот дыктатуры. То есть людям в прынцыпе такая вот і ну как бы падыходзіла, але больш сучасная. Такі IT Лукашенко каб быў. Мабыць, не ведаю, але на маю думку, калі даць людям свабоду, калі паказаць на прыкладзе, як можа быць, і на прыкладзе заходніх краін і Расіі. Я знаходжуся тут, у Польші, я бачу, як працуе месцнае самакіраванне. Я бачу, які грамадскі транспарт у малых гарадах у польскіх. Я бачу, як это працуе ў Нарвегіі. Я там у кожным двары стаіць сцяг. Яны ганарацца, што яны Нарвегіі. Я памятаю, як я ў Беларусі прыйшоў на футбол са сцягам беларускім, вот этим красно-зелёным, і да мяне падходзіць амапавец і кажа: дзе ты ўзяў гэты сцяг? Я говорю: купіў. Дзе купіў? Ты яго скраў там з магазина. То есть я прыйшоў як там нібыта патрыёт, там падтрымаць каманду рэчыцкую, ведаеш, 97 была такая. І он да мяне кажа: дзе ты ўзяў гэты сцяг? Я говорю: купіў. Он говорит: дзе купіў? У дзецкім міры. Ну ладно, там чек. Он же мне казаў: чек покажи. Які чек, що я з собой чек ношу на стяг? Ну, мне нужен чек на то, что я беларус. Несуадносна. Як-то несуадносна. І калі людям даць свабоду і паказаць, што мы здольныя прымаць рашэнні на самым низавом уровні, як у нас будзе лампачка якога колеру гарэць на сталбе, свяціць, дзе у нас будзе асфальт, дзе не будзе, дзе трэба памяняць трубы, дзе не трэба, у які колер пакрасіць там пад'езд. І людзі да гэта быстро адаптуюцца. Бо хорошае вельмі, яно вельмі быстро подсаживае, як цукар, ведаеце, і хто не хоча, то і застанецца ў сваім аўтарытарным мірке. Але калі мы адкрыем межы, калі ў Беларусі будуць летаць лоукостеры, як зараз па усей Европе можна за 14 евро полетаць. Не буду рекламаваць гэты лоукостер. Калі яны зайдуць у Беларусь і людзі зразумеюць, што мы
можам там з Менску палецець у Рым за 14 еўра. Не ў Вільнюс трэба ехаць, стаяць на мяжы там неведама сколькі там гадзін, а з Менску да Рыма там за 14 еўра. И люди до этого быстро адаптуются, и ніхто уже не захоча ніякіх тых межаў, якіх абмежаванняў таких. Я так лічу. А з Расіі што мы будзем рабіць? Забором адгародзімся. Будем працаваць, але адгародзімся забором. Беларусь перадусім. На пачатку Беларусь, усё беларускае, наш інтарэс, а потым усё астатняе. Як мы можам не працаваць з Расіяй? Ад яе ідуць усе ресурсы. Газ, нафта. Тая нафта, якая здабываецца ў Беларусі, не хапае нават і на Беларусь на саму. Бо я жыву ў Рэчыцы, у том рэгіёне, дзе дабываецца тая нафта. Яе не хапае на патрэбы цэлай краіны. То есть, то бок нам прыйдзецца з ёй гандляваць і працаваць. Але я лічу, што такі і ментальны, і цывілізацыйны крок, і мы должны зрабіць на захад. Бо я лічу, там наша будучыня. Не губляе ідэнтычнасць беларускую і зрабіць такі ўнёсак у сям'ю еўрапейскіх краін, прынесці сваё беларускае. Наколькі нас чакаюць у Еўропе, як там кажа прапаганда, що у вас там нікому там не трэба. Ну, я ведаю, што вы там вот прыйшлі ў студыю, там выбраўшыся з коробкі под мостом. Да, лавочку допаліў, пагрэўся. Но тут трэба так паразважаць, як палітыкі ставяцца. Бо на простым узроўні людзі ставяцца добра. Але палітыкі заўсёды там робяць нейкія перашкоды, бо палітыкі лічаць там эканоміку, геапалітыку, ваенныя там якісь улічваюць моманты. І даже калі нас там не будуць ждаць, у нас ёсць Беларусь, у нас ёсць свая краіна. І Беларусь перадусім. Калі мы на сваёй краіне, нават ніхто і не трэба. Ну, не хаціце вы нас бачыць у Еўропе, мы застанемся самі з сабой, але ў сваіх межах, у сваёй краіне. Зараз вот я ў міграцыі, я не маю сваёй краіны. Моя краіна не можа мяне бараніць. Моя краіна мяне можа такі знішчыць, як выхапіць там з В'етнама як веремейчыка і скрасці і прывесці ў Беларусь да застенкі КДБ. А калі у нас будзе свая краіна ў сваіх межах, мы туды вернемся, мы ведаем, што наша краіна нас бароніць, нашыя палітыкі нас будуць бараніць. Нам нават і не патрэбны ніхто. Сябраваць з другімі краінамі можна, гандляваць можна. Ну, не хочуць нас там видзець у еўразвязі, у НАТО, яшчэ ў якім там саюзе. Ну і добра, давайте тады працаваць на ўзаемавыгадных пачатках. Добра, паціху набліжаючыся да завяршэння. Новая Беларусь, гэта якая палітычная сістэма? Гэта ўсё ж таки прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, монархія, княства вялікае? Я лічу, што змешаная. Парламенцкая, прэзідэнцкая. Прэзідэнт такая прадстаўнічая фігура і парламент з прэм'ер-міністрам. С вельмі такімі моцнымі інструментамі здзержак і проціваваг, бо мы ўжо наеліся гэтага суперпрэзідэнцкай этой рэспублікі, калі прэзідэнт ад прадседателя ісполкома до міністраў назначае людзей. Я лічу, што змешаная. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Яшчэ ў 2020 годзе я меў такія дэбаты с Евгеном Красулиным. Мы працавалі в одной групе по Конституції у Анатолія Лебедькі. І я лічу, што трэба две, но на пераходны перыяд. Абавязкова трэба пераходны перыяд. Але пабачыўшы вось гэтае ўсё расейскае, я лічу, што толькі беларускае. Толькі беларускае і адразу. Але аб чым мы з вами і казалі, калі мы вернемся ў Беларусь, то нам прыйдзецца дамаўляцца з тымі, хто гэтыя 5 гадоў быў у Беларусі. І калі яны нам скажуць там на выбарах, на рэферэндумах, не ведаю, скажуць, што трэба пераходны перыяд і трэба 2 мовы на гэты перыяд, а потым, мабыць, там адна, ці застаўляем 2,
то значит заставім 2, але я лічу, што патрэбна толькі беларуская. Ну, вы ўсё-таки кажаце, што калі мы вернемся, але калі нам давядзецца вяртацца сілавым шляхам, умоўна кажучы, там полк Каліноўскага, ну не полк Каліноўскага, але заходзіць, то это ну без негатыўных канатацый паспрабуем, але гэта хунта. Ну так. І хунта робіць, уводзіць тыя нормы, якія лічыць патрэбна. Хунта, калі не захоплівае ўладу на доўгі час, то на кароткі час, то так, она вводзіць тыя законы і тыя правілы, якія лічыць неабходнымі на гэты час. Але я лічу, што не будзе ніякай хунты. То есть той же полк Каліноўскага і другія беларускія падроздзелы, якія зараз змагаюцца за свабоду Украіны, зайдуць у краіну, па-першае, каб зламіць гэты адпор ад АМАПа, ад Губазіка, ад усіх тых, каго зараз з рукі корміць Лукашенка. Бо я не лічу, што войска беларускае будзе змагацца з беларусамі, тыя срочнікі, тыя маладыя хлопцы, да і па размовах з маімі пабрацімамі ў палку ніхто б і не хацеў змагацца з беларускімі срочнікамі, з маладымі хлопцамі, з нашымі там племяннікамі, братамі. З Губазікам, да, з АМАПам, да, з спецназам, да, са срочнікамі не. І я тут лічу, што калі так адбудзецца, то это будзе толькі на якийсь акрэслены час, пакуль мы не азначым, хто будзе кіраваць краінай до прызначэння выбараў. Будь там то Святлана Ціхановская, Пал Палыч Латушка, ці яшчэ хто будзе на той час мець лідарства. І пазначаюцца свабодныя выбары, там референдум, не референдум, змена Конституции, опять же, такие вопросы, якія трэба, дзе прыйдзецца дамаўляцца розным бакам і розным групам насельніцтва, і вырашым, хто будзе прэм'ер-міністрам, хто будзе прэзідэнтам. Ну і такім чынам, беларуская нацыянальная ідэя ад Паўла Мар'еўскага гучыць як? Яна гучыць: Беларусь перадусім, і размаўляйце беларускай, бо гэта сексуальна. Як сказаў некалі Франак Вячорка, беларуская нацыянальная ідэя павінна быць сексуальнай. Ну што ж, Беларусь перадусім, па-беларуску і сексуальна. Вось такая нацыянальная ідэя ад Паўла Мар'еўскага, а вось гэтая ну, дзесьці ў пэўным сэнсе сексуальная цішотка ад Еўрарадыё, праграмы Ідэя Х, і мяне асабіста Павлу у знак падзякі за выдатную размову. Дзякуй вялікі, Павел. Дзякуй. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.